Сустрэць свой 100-гадовы юбілей наканавана далёка не кожнаму. Надзея Михайловна Салавьёва нарадзілася ў 1917 годзе ў Сумскай вобласці ўкраіны. На яе жыццё выпала нямала выпрабаванняў. Цяжкае становішча ў краіне, жахі вайны і бясконцы цяжкі труд. Надзея Михайловна працавала з 16 гадоў на зямлі. Я одно только помню, что тетка такая же, как и я, вот такого по воле. Так она поднимается, говорит, подожди, ты когда-нибудь отдыхаешь? Я вот трошки по болезни стану, да дышу, спина болит крепко. А на тебе, когда не встану, куда не гляну, никогда не стоишь. З самай раніцы ў доме Надзеі Михайловны прыемныя клопаты. Яе дачка, Марыя Івановна, накрывае на стол. Іх дом чакае шмат гасцей. Павіншаваць юбіляршу прышлі і супрацоўнікі адміністрацыі Московского района. Внуки приедут 30-го или как попадут в выходные, могут даже позже приехать, потому что все же на службах, все работают, но обязательно приедут, созваниваемся, у нас скайп. И вот созвонимся, все вместе приедем и попразднуем. У Надзеі Михайловны вялікая сям'я. Да сваёй бабулі і прабабулі збіраюцца прыехаць з розных краін 4 ўнука і 6 праўнукаў. Адносіны ў сям'і вельмі цёплыя. І нават для зяця Надзея Михайловна змагла стаць сапраўднай маці. Менавіта так і ніяк інакш ён звяртаецца да яе. Сегодня нашей Надежде Михайловне исполнилось 100 лет, и она стала не только юбиляром столетним, но еще и 5-м столетним человеком Московского района. А всего в городе на сегодня 6 столетних юбиляров. Але Надзея Михайловне яшчэ ёсць да чаго імкнуцца. Яна толькі 5-я па ўзросце даўгажыхарка ў Маскоўскім раёне. Самая старэйшая сярод іх хутка сустрэне свой 105-й дзень нараджэння. Ірына Карольченка, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».